Витебская область дала старт региональным отборам удзельнікаў конкурсаў на международном фестивале мастацтва ў славянскі базар у Витебску. Сярод дзясяткаў відэазаявак, якія даслалі прэтэндэнты з усёй вобласці, у заключны этап выйшлі 11 дзяцей і 14 дарослых выканаўцаў. Падчас адбору яны выконвалі дзве песні, адна з якіх на беларускай мове. Гэта абавязковая умова конкурсу. Дарэчы, прадстаўнікі Витебскай вобласці яшчэ ні разу не станавіліся пераможцамі нацыянальнага отбору. Для нас, для дирекции Международного фестиваля «Славянский базар» в Витебске, все белорусы, участвующие в конкурсах Славянского базара, наши. И очень отрадно то, что последние годы достаточно хорошие результаты показывают как раз белорусские исполнители. За последние годы можно вспомнить вот и прошлый фестиваль Егор Шаранков, Маша Могильная, первое место в взрослом конкурсе, гран-при в детском. И, конечно же, хочется, чтобы каждый год мы видели на самых высоких ступеньках пьедестала Славянского базара именно уроженцев Беларуси. Я в первый раз участвую в отборочном туре. Я следила 2 года последних, ездила на концерты, болела за участников. Конечно, всегда хотелось попробовать себя в роли участницы. Ну вот, на работе предложили попробовать, отправили видеозаявку, и вот как-то здесь оказалась. На Славянском базаре мы, смотрю я давно его, очень нравится, хотела попробовать свои силы, и в этом году решилась попробовать. На працягу 2 тыдняў рэгіянальныя адборы пройдуць ва ўсіх абласцях Беларусі і ў сталіцы. Сваіх прадстаўнікоў у міжнародным дзіцячым конкурсе і конкурсе выканаўцаў эстраднай песні «Витебск-2018» наша краіна вызначыць у выніковым нацыянальным туры. Дарэчы, падобныя адборы сёлета пройдуць як мінімум у 15 краінах па ўсім свеце. Упершыню ў дзіцячым музычным конкурсе прымуць удзел прадстаўнікі Калумбіі.